Хочаш мацюкацца нестандартна ці не ведаеш, як абазваць свайго былога? Тады лаві 5 слоў лаянка па-беларуску, частка 4. Першае слова скнара. Скнара гэта такі сквапны, жадны чалавек, то бок скряга. Другое задрыпа. Я думаю, назва сама за сябе кажа, задрыпаны чалавек. То бок абарванец нейкі, які выглядае гэтак не вельмі прыгожа і акуратна. Трэцяе невалач. То бок такі непрыемны чалавек, які дрэнна сябе паводзіць. Ну, напрыклад, негадзяй таксама можна назваць. Чацвёртае ашалотак. Ашалоткам можна назваць чалавека, які з'ехаў з глузду, ці проста не ў сябе. І пятае апошняе слова гэта адлюдак. У мяне ў прошлай падборкі ўжо было слова выблядак, гэта больш такая сціплая форма. Адлюдак гэта такі абасоблены чалавек, адзінокі, нелюдзімы. А якія словы ты б дадаў гэтую падборку? Пішы ў каментарях і не забудь падпісацца.